Вітаю, сябры! Сёння 30-й выпуск ладнага перакладу і 30.09.21. Заўважылі, паўсюль зашыфраваныя тройкі. А тройка ва ўсе часы і ва ўсіх народаў лічылася магічнай лічбай, абы не сурочыць. Таму сённяшні выпуск абавязаны быць незвычайным. Пагаворым пра прымхі і забабоны. Дарэчы, вы іх адрозніваеце? Забабоны гэта хутчэй предрассудкі, а прымхі суеверия. А вы самі прымхлівыя ці не? Забабонныя? Кажаце не, лічыце, што сучасныя людзі не павінны быць такімі? Праверым, але спачатку крыху гісторыі. А вы ў досведзе, што ў самым цэнтры Мінску, на беразе Свіслачы, да пачатку 20-го стагоддзя дзейнічала паганскае капішча. Да пачатку 20-го стагоддзя, Карл, у Беларусі, якая лічылася хрысціянскай, са сваім святаром Севастеем. Тамака, дарэчы, усе святары былі севастеямі. І дзед, і сын, і прадзед, і праўнук, усе былі севастеямі. Уяўляю, маці такая: «Эй, Севастей, скажы Севастею, каб клікаў Севастею на вячэру». А якіх клікаць, мама? А не ўсё адно, ўсіх бяры. Народ хадзіў да таго капішча ледзь не кожны дзень, да цудадзейнага каменя дзеда. Дарэчы, гэты дзед, калі каму цікава, зараз знаходзіцца ва ўрочы ў музеі камянёў. Вось так і жылі. Спачатку ў царкву топ-топ-топ, а потым шасць да капішча. А калі ў вёсцы, то да бабкі шаптухі. І нікога гэта не бянтэжыла, ўсё як мае быць. Толькі камуністы здолелі разбурыць тое капішча. Ну і запар усе цэрквы. Але ці змаглі яны разбурыць прымхі і забабоны ў душах беларусаў? Гэта наўрад ці, вось слухайце самі. Калі чорны кот пераходзіць нам дарогу, што мы робім? Ці абыходзім тое месца, ці плюем праз левае плячо. Ну, знаёма? Знаёма. А за чаго сыр-бор? За старых забабонаў. Лічылася, што чорны кот – гэта ўвасабленне нячысціка. І праз левае плячо выплявалі, таму што лічылася, што на левым плячы гэты самы нячысцік таксама сядзіць. Мусіць, не любіць, калі ў яго плююць. А хто ж гэта любіць? А насамрэч чорнага кота, ось чыста чорнага кота, сустрэць вельмі цяжка. Калі на ім хоць адна паўсцінка белая, ці можа гэта котка, а не кот, то ўсё можаце расслабіцца, ўсё нармальна, нічога не будзе дрэннага. А вось другая прымха. Калі вы нешта забылі і вам давялося вярнуцца, трэба што рабіць? Зірнуць у люстэрка, а лепей і 3 разы нават для надзейнасці. Ну, рабілі гэта? Я думаю, хтосьці ды рабіў. А за чаго? А таму што нашы бабулі верылі, што калі вяртаешся, ты можаш змяніць гэтым свой лёс. А люстэрка – гэта акно ў іншасвет. А там усё выправіць. Трэцяя прымета. Пра свае запаветныя планы лепей нікому не расказваць, нават у голас не прамаўляць, каб не сурочыць. А калі ўжо ты сказаў, то трэба 3 разы пастукаць па дрэве. А калі дрэва няма побач, то па галаве. Таму што яна нічым не горшая і не лепшая. Ну і апошні на сёння забабон. Калі нешта на сабе зашываеш, ну, допустим, вось так, трэба абавязкова ўзяць нітку і прыкусіць яе. Вось такі забабон. Ведаеце яго? Вось я ў мамы колькі не пыталася, а на што? Яна кажа, каб памяць не прышыць. Але як гэта працуе? Якая тэхналогія? Ніхто не ведае. Але дагэтуль, калі зашываю нешта на сабе, то абавязкова бяру ў зубы нітку. Ну што, сучасныя мае няпрымхлівыя, пазналі сябе? То ж бо і ёсць. Таму 3 разы вам па трайному шчасцю ў кожную кішэню. І сустрэнемся ў ладным перакладзе на каранях і вытоках добрага канала. Бывайце!